Я рада дасылаць вам свае вітанні. Прыспеў час пракладаць новыя маршруты. Сёння нас чакаюць на ўскрайку Гродзенскай вобласці. Так што рушым наперад у мінулае Свіслацкага раёна. Мы проехали каля 300 километров, каб добраться вось сюды, у городский поселок Поразова. Тут для нас зладзяць каляды, што будзе акурат да рэчы. Да таго ж будзем разам цікавіцца, наколькі багатая гістарычная і міфічная спадчына паселішча. Ты до меня не пришел, а я смелена на стол. Я пошла на вечерню, меня я пошла на вечерню, меня я музыку наняла, забава дороня. Всю ноченьку гуляла, себе хлопцев выбирала. Всю ноченьку гуляла, себе хлопцев выбирала. Где ты, милый, ночевал, что меня не обтымал. Я подушки подбивала, тебе любовь выглядала. Алиночка, привет! Здравствуйте! Ты у нас сегодня первая, открываешь круг почета. Начнем, наверное, с первого куплета, да? Ты у нас первый куплет же поешь, да? Да. Давай, поехали, посмотрим, что у нас получается. Хорошо. Мы сустракаемся ў час, калі вось-вось адпаведныя канфесіі будуць святкаваць адно з галоўных святаў – Раство. Будзем назіраць за калядамі ў Поразаве і ствараць годны настрой і новае аблічча старой песні разам з нашым аранжыроўшчыкам Артёмам Кондратюком і гуртом «Зефір». «Зефір» – дзявочае трыа, створанае ў 2018 годзе. Да аб'яднання вакалісткі паасобку неаднаразова станавіліся удзельніцамі, лаўрэатамі і пераможцамі прэстыжных нацыянальных і міжнародных фестываляў, конкурсаў, тэлепраектаў. У тым ліку нацыянальнага адбору на дзіцячы песенны конкурс «Еўрабачання 2018». Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuła sama uśmiechnięta na dzieciątka swe, na dzieciątka swe. Ну, бачу, тетя Дана уже з Марійкою йдуть. Іди, Андрій, відчиняй двері. Пошли зустрічатися. Тємцемося разом. О, нарешті, добралися до нас. Похвалений Ісус Христос. Навіки віков. Як ми довго добиралися. Ой, Марійка, яка ти велика виросла. Щаслива, що ти вот Какая девочка пригожая. Мама, тата, на небі перша зорочка зійшла. Ну, нарешті. Ну, мої хороші, як перша гвяздка на небо зайшла, то нам пора і за стол сядати. А уже и все готово. И сено под обрузком, и все 12 страв на столе. Унучек, а ты пустый сподочек для дядяка на гостя поставил? Так, бабтя, поставлю. Машинка. Ну, а теперь кладите оплатки на сенца. И будем починать. Марійка, принеси-ка, ласка, оплатки. Бабтя, а чому на вігілю під обрус обов'язково ложать сено? А это мой любый внучечек, что пан Езус народился у Бога стаенцы, каб усе гэта памятали. Тетя Аня, а чому на стол обов'язково ставиться 12 страв? Ах, мои детки, а гэта, каб Сын Божий благословил кожный месяц наступного року, каб кожный месяц был сытный. Ну, добре, давайте помодлимся і будемо починати. Хоч стол у нас сьогодні і постний, але їсти теж надто хочеться. Давайте. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Аминь. Отче наш, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. А может будем уже оплаточкой делиться? Можно я первая? Настючка, почекай. Pierwszy zausiada składa swoje życzenia i dzieli się opłatkiem najstarszy człowiek w rodzinie. A u nas to jest nasza kochana babcia. Kochane dzieci, kochana rodzinka, w ten wieczór wigilijny życzę Wam wszystkim dużo zdrowia, szczęścia i dzieciątka narodzonego błogosławieństwa. Daj Boże, drugiego roku doczekali. Dziękuję bardzo. А я желаю вам, мои родные, доброго здоровья и семейного добробыту. Дякую, тетя. Ну, а зараз полянем, кому наступний год буде щастить. Хто перший кутю ухопить? Старые люди кажуть, хто перший возьме кутю, тому буде шанцевать цалютки год. Кутю берем 3 рази. Усі повинні взяти по 3 рази куті. Кутя то смачно. Ну, а тепер, після куті, повинні поспробувати усі 12 страв. Ну а мы ў Поразаве Свіслацкага района. Як тут распавядаюць, некалі давялося празручаць, што ўпадае ў рэчку Рось, праязджаць адной княжне. Пры пераездзе коні і брычка завязлі. Убачылі гэта тутэйшыя рыбакі, схапілі вяроўкі і выцягнулі драбінкі. Княжна пацікавілася, як называюцца тыя вяроўкі. Мужыкі адказалі – паўрозы. Тады яна вырашыла назваць ручай паўрозаў і загадала пабудаваць на гэтым месцы гарадок з тым жа назовам. Вось так і было заснавана гэта цудоўнае невялікае мястэчка, якое дагэтуль называецца Поразава. Ulicami Porozdoła, do którego domu wejść. Cały rok szczęśliwy będzie, dużo szczęścia i radości. Niechaj domu tym radości, stolitników to przyjmuje. А що там за грукать? Що там хто стукає? Може, колядовщики йдуть? Як колядовщики, то надто добре, це добра примета. Значить, новий рок буде багатий і щасливий. От то добре, ну треба Добре, і запрошаємо. Так что не украли? Idzie polem na wesoła, ulicami Porozdoła, do którego domu Idzie kolęda wesoła, ulicami Porozdoła, do którego domu wejdzie. Cały rok szczęśliwy będzie, dużo szczęścia i radości. Niechaj w domu tym zadości, kolędników to przyjmie, temu życiu nie szansuje. Сустракайтеся, люди добрые, коляду на своим дворы. Добрий вечір тему дому. Niech będzie Chrystus pochwalony Na wieki wieków. Amen. У Поразава мы абавязкова вернемся, бо самі бачыце, яно таго вартае. Як вы маглі заўважыць, усе члены сям'і перад трапезай моляцца і па старшынстве каштуюць аплатку, прэсны хлеб. Увогуле, калядная вячэра складаецца толькі з постных страваў. Мясныя можна было падаваць толькі на другую трапезу, 25 снежня. А вось наколькі густоўна і смачна атрымліваецца народная песня ў выкананні Зефіра, зараз і ўбачым. Танцевала до рання, усю ноченьку гуляла, себе хлопця вибирала. Все, спасибо. Следующий. Полина. Полиночка, привет. Здравствуйте. Ты у нас поешь второй куплетик. Да. Давай посмотрим, как он звучит. Ты пришел меня просить, о, просить. Сказала тебе просить, о, просить. Ла-ла-ла-ла-ла.
Сейчас. Ну все, там, это, подожди. Ну что ты там? Я там не то спела, где ла-ла-ла-ла-ла. Я там не свою партию, да. И, Полиночка, больше ярче на улыбке рот открывай, хорошо? Ты пришел меня просить, все просить. Как смогла тебя простить, все просить. Сьогодні тут у ніч святую усі разом колядують. Ангел, Дьявол, вовк звездою, Циганка і музикант з козою. Добру новину несем ми. Народився Христос сьогодні. ми сердечні вас вітами, вам коленди заспівами. Prosimy. Prosimy, zaśpiewamy. Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, wydźwięka krętają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, wydźwięka krętają, cuda, cuda ogłaszają. Крыху гісторыі Поразава упершыню узгадваецца ў 15 стагоддзі каралеўскае мястэчка ваўкавыскага павету Наваградскага ваяводства Вялікага княства літоўскага. У 1506 годзе вялікі князь Аляксандр надаў Поразаву магдыбургскае права. У чэрвені 1616 года мястэчка атрымала герб. У блакітным полі постаць Дзевы Марыі з дзіцём Ісусам на руках. Паселішча моцна пацярпела ад пажару 1767 года. А мы працягваем паглыбляцца ў мінулае гарадскога пасёлка Поразава Свіслацкага района. Упрыгожвае мястэчка вось гэты касцёл святога Міхаіла Арханёла. Цяперашні мураваны будынак пачалі ўзводзіць у 1825-м. Праз 3 гады яго пабудавалі. Замок на дзверы храма павесілі толькі аднойчы з-за ўдзелу тутэйшых жыхароў у паўстанні Кастуся Каліноўскага. За гэта ж на іх наклалі кантрыбуцыю ў 1430 рублёў. Для параўнання, адна карова на тыя часы каштавала 20 рублёў. Акурат перад касцёлам месціцца вось гэтая незвычайная брама-званіца. Jestem mądra koza i nie byle jaka. Mam czerwone buty, tańczę krakowiaka. А я драпежный волк. У танцах знаю толк. Вось потрымайте мой пинжак, и я затанчу краковяк. Zgubiłam podkówkę. Daje mi pani gospodynia na buty złotówkę. Będzie ci złotóweczka do koszyka. И я так само танцевал, и стоптал усе пцасы. Але ведаеце, грошей мне не треба. Дайте лепей колбасы. Буде і свойська ковбаска вам. О, тобі колбаси. Czart i anioł dzisiaj w zgodzie, bo nam Chrystus się narodził. А каб жылося ўсім у шчасці, нам трэба слодычай пакласці. Кладите болей, не шкодуйте. Вам у 100 раз больш прибудзе. Буде там усяго. Ну-то, поважанные колядовщики, дякую вам, что не обошли нашу хату, что принесли нам добрую новину. Вы календы нам спявалі і прыгожа танцавалі. Вам за гэта велькі дзякуй. Вось вам грошы. Вось вам грошы. І прысмакі. Dziękujemy gospodarzy, niech was Bóg zdrowiem obdarzy. Za szczodry wieczór dziękujemy, my dalej z kolędą pójdziemy. Dziękujemy temu
Вяртаю вас у мінскую студыю з маляўнічага маскараднага поразаўскага свята. Зразумела, што пераапрананне ў пэўных істотаў ці персанажаў на каляды здаўна мае сакральны сэнс. У розныя часы маскі з'яўляліся сімвалічным адлюстраваннем пэўных якасцяў для ноты, смеласці, прагнасці, дабра ці зла. Абавязкова далучымся да калядоўшчыкаў пасля таго, як зазірнем на пэўны час да аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка і гурта «Зефір». Стоп. Полиночка, а сейчас мягче. Ты это просто напряженно сейчас спела. Мягче, легче, полетней. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все, спасибо, это записали. Варечка, здравствуй. Здрасте. Ты сегодня у нас под номером 3, третий куплет. Давай посмотрим, что у нас получается. Окей. Ты милый ночевал, что меня не обдымал. Ті усі луї покошені, ті усі сіножаті. Питається сину матері, ди которую браті. А титую богатую, что хорошо ходить, ти бедную сиротиночку, что не возьмет, то зробить. Богатое, неудалое, балыды коровы, а у бедной сиротиночки только черные бровы. Богатое, неудалое, валы поздыхают, а у бедной сиротиночки бровы не звеняют. А у бедной сиротиночки бровы не звеняют. Что там, полезли, что там такое? Что там за стук? Кто? По дуэлю тим поза виходять хвостими календами. Марика, это тебе сябровки кличуть. Мамочка, можно я пойду? Мы с девчатами домовились поворожить. Ну иди, дочушка, иди поворожи. Почекай, а можно с вами? Ворожить только девчонки. Вот так, по кавалеру пошли. Сядай, Андрейка. Пошли! Будем з вами сьогодні гадати. Почнем, напевно, ми з вами з кидання бока. Ну, давайте щепаємо кришку і будемо збиратися до костюла, каб разом з усіми парафіянами уславляти народження Божої дитини. Бабтя, а может тебе потом помогти стол еще убрать? Не, детки, нічого со стола не приймається. А на завтра все, до гэтага стола долучиться іще багатий стол. Ну вот, і кидать, а гэта як? Ну вот, гэта вельми просто. Берете бот і кидаєте його праз плот. У який бок нос бота стане, у той бок ви вийдете із замуж. Ой, цікаво. Давайте я притершай. Давай. Раз, два, три. Пошли, пошли. Насвистуч, напевно. А моя бабуля рассказывала, як яны раней борщик ворожили. Яны обдумали плод, сколько ж так парное, значит будете у пары. Не парные, застанете себе с пары. Ну что, почнем? Я так само такое рассказывала. Давайте я так само першее почну. Ну давай. Запущенным очима, так? Конечно. Так, добре. Лечите. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Ой, будет! Ну теперь давайте я наполню. Давай. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 8, 9, 10. А моя бабуля рассказывала, что они с девчатами выходили в колядную ночь на улицу и пытали у любого прохожего мужчинское имя. Ой, цікаво! Я так само почула. Для чого ми стоїмо? Пошли! Добрий вечір! Добрий вечір! Віншуємо вас з Божим народженням! Дякую. Скажите нам, коль ласка, кожне якое-небудь мужчинское имя. Петя. Ой, дядя, давайте мне теперь. Николай. А мне? Вася. А мне можно? Ваня. И мне так само Сергей. скажите. А мне? Василий. Ой, дякую, великий. А вы уже ворожите, девчатки? Ну. Пора уже до костела идти. Ой, точно! Добре,
Повышение! Усю ноченьку гуляла, себе хлопця вибирала. Первое что? Слово не себе, а сабе. Сабе. Сабе, да. Угу. И немножко торопишься, спешишь. Усю ноченьку гуляла, себе хлопця вибирала. Ла-ла-ла-ла. Где ты, милый, ночевал? Где? Девочки, спасибо, записано. С Рождеством вас! Спадзяюся, дзякуючы работнікам Поразаўскага цэнтра культуры і дасугу вы атрымалі багата ўражанняў і святочны настрой напярэдадні калядаў. За гэты час набыла новае адметнае гучанне і даўнішняя песня «Дзе ты, мілы, начаваў». Слухаем яе ў выкананні дзяўчатаў з гурта «Зефір» і сустракаемся, як вядзецца праз тыдзень, і зноўку на свяце. Пераднавагоднюю атмасферу будзем ствараць разам з ансамблем калыханка ў Міхановічах, а тут у студыі свята аздобіць Аня Шаркунова, Вольга Плотнікова, Алексей Хлястоў, Саша Нема. Ну і ўся наша каманда. Убачымся. Где ты, милый, ночевал, ночевал, что меня не обдымал, не обдымал. Я подушки подбивала, тебе любовь выглядала. Ты до меня не пришел, не пришел, а я двери на засов, на засов. Я пошла на вечерницу, на недругих хлопец кричал. Я музыку наняла, танцевала до рання, усю ноченьку гуляла, себе хлопця вибирала. Ты пришел меня просить, ой, простить, как смогла тебя простить, ой, простить. Подарунки забрала, тебя без двора выгнала. Небе зорочка горит, ой, горит, моя серденька не спит, ой, не спит. Я надела чаровички, иду гулять с дорожки. Я музыку наняла, танцевала до рання, усю ночку гуляла, себе хлопця вибирала. Где ты, милый, ночевал, ночевал, что меня не обдымал, обдымал. Я подушки подбивала, тебе любовь выглядала. Я музыку наняла, танцевала до рання, усю ноченьку гуляла, себе хлопця вибирала. Где ты, милый, ночевал? Где?